Ведаеш, Влада, мені вельмі падабаюцца песні на нашай роднай мове. Яны такія меладычныя. Мне таксама асабліва, калі іх выконвае адна са спявачак школы вакала Мікс. Яна ў гэтым годзе стала лаўрэатам трэцяй, другой ступені рэспубліканскага конкурса «Юныя таленты Беларусі» і лаўрэатам трэцяй ступені адкрытага конкурса «Моя мара» у номінацыі «Народныя спевы». Сустракайце!